Калі пастаянна адчуваеш віну з боку тваіх сяброў, калі тваё асяроддзе цябе прыгнятае, калі не можаш вырвацца з трохутніка нестрымнага гневу, стамляючай дапамогі іншым і пастаяннай агідай, вітаем цябе на чарговай размове у Бетані. У часах перад імператарам Канстанцінам у Рымскай імперыі існавала пасада Defensor Civitatis. Яго служба заключалася ў тым, каб абараняць гарады ад усялякага прыгнёту, нават калі агрэсарам з'яўляўся сам рымскі намеснік для гэтай мясцовасці. Важна таксама і ў нашым жыцці мець такога спікера, які б мог бы нас абараняць і выстрайваць здаровыя межы з нездаровымі людзьмі. Гэтага спікера завуць дэфенсіўная мова, ад лацінскага «defendere» – адбіваць, даваць адпор. Прыклад неэтычнага ўжывання гэтага механізму – ненарматыўная лексіка, у якой атакаваная асоба адказвае агрэсару коратка і ясна, куды яму трэба пайсці. Аднак сёння мы разглядаем маральную магчымасць яго ўжывання, без агрэсіі, але культурна і эфектыўна. Каб выставіць межы з неўпарадкаванай асобай, не абавязкова яго прыніжаць, ужываючы адпаведныя лексічныя канструкцыі. Наадварот, можна казаць наўпрост аб сваім нежаданні працягваць камунікацыю з гэтай асобай, не тлумачачы чаму. Проста кажучы, я не буду зараз з табой размаўляць, таму што гэта мой выбар. Гучыць дзіка, бо так мы не размаўляем са здаровымі людзьмі. Але менавіта так рымскі абаронца размаўляў з агрэсіўным намеснікам. Мы з вамі паразмаўляем, калі будзе трэба. Мы самі вас знойдзем. Працэс не прадугледжвае вашага слова. Наша рашэнне мы вам аб'явім. Чаму дэфенсор ужывае такую строгую мову? Таму што тлумачыць нашыя дзеянні варта для асобаў сталых, або адкрытых на даверлівыя адносіны, але з маніпулятарамі і агрэсарамі існуюць неардынарныя метады. Сёння мы разглядаем дэфенсіўную мову як інструмент у неардынарных сітуацыях, напрыклад, каб выйсці з нясталага атачэння або каб вырвацца з рук прыгнёту. А разам з тым важна памятаць, каб не ўжываць гэтую мову ў звычайным жыцці, а толькі падчас аперацыі, каб вылечыцца ад інфекцыі асяроддзя. Таму што для духоўнага росту вельмі пажадана асяроддзе здаровае.